Прыхаваныя каштоўнасці, беларускія іконы са сховішчаў. Шаноўныя слухачы і гледачы, у гэтым выпуску мы паговорым пра цікавую, такую незвычайную і малавядомую, напэўна, для большасці з вас з'яву, як абразы на шкле. Бо акрамя таго, што абразы пісаліся на дошках, пра што мы з вамі ўжо неаднаразова гутарылі, акрамя таго, што яны пісаліся на палатне, што таксама шмат каму знаёма, пісаліся яшчэ яны часам на метале, і такія прыклады ёсць і ў музеях, і ў некаторых храмах дзеючых, хоць і не пашыраны, но тым не менш. І пісаліся яны на такім нетрывалым, недаўгавечным матэрыяле, як шкло. Адпаведна, такіх помнікаў у нас захавалася вельмі мала на тэрыторыі Беларусі. У музеях Беларусі, калі падлічыць непасрэдна такія абразкі, то іх таксама налічыцца зусім не шмат. Вот мы сёння з вамі пагаворым і пазнаёмімся з помнікамі, якія знаходзяцца ў фондах Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту. Ёсць яшчэ такія помнікі два у Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь, і яшчэ ведаю адзін абразок у Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі рэлігіі ў горадзе Гродна, і ёсць адзін абразок, вот усе сакрэты раскрыла, усе імёны, паролі, яўкі, што называецца, здала. Ёсць адзін таксама абразок у Вілейскім краязнаўчым музеі. Таму вот літаральна іх зусім не шмат, і як можна заўважыць, Гродна, Вілейка, гэта тыя паселішчы, якія назвала, ну і два мінскія па сутнасці музеі. Дык вось тыя помнікі, якія да нашага часу дайшлі, гэта помнікі з захаду Беларусі, і хутчэй за ўсё ствараліся яны ў міжваенны перыяд. Зразумела, што датаваць заўсёды вельмі складана такія помнікі мастацтва, датаў на іх няма, подпісаў няма, і дзесяцігоддзе туды-сюды бывае, скажем так, гэта яшчэ добра, калі з дакладнасцю да дзесяцігоддзя можна вызначыць перыяд, а часам, яшчэ там добра, калі чвэрць стагоддзя. Таму часам яны датуюцца і вот у музейных пашпартах, яны пазначаны як пачатак 20-го стагоддзя, але хутчэй за ўсё гэта міжваенны перыяд, 20-30 гады, і хутчэй за ўсё такія абразы пісаліся на тэрыторыі заходняй Беларусі, якая ў той час знаходзілася ў складзе Польшчы. Рэлігійнае жыццё ў гэтым рэгіёне працягвалася, у адрозненні ад усходняй часткі Беларусі, дзе ўжо усталявалася савецкая ўлада, і пачаўся перыяд атэізму, і, зразумела, скажем, там адбываліся, скажем так, іншыя працэсы. Помнік, які я трымаю зараз у руках, гэта абразок, дзе ў нас прадстаўлена Божая Маці Адзігітрыя. Ён вельмі цікавы тым, што тут выкарыстаны вельмі грамотна гэты матэрыялы, і тут абгрунтавана тое, што абраз напісаны на шкле. Таму што здаецца, які сэнс пісаць на шкле? Матэрыял ненадзейны, недаўгавечны. Такія абразкі лёгка могуць пабіцца. Па гэтай прычыне іх, напэўна, і мала, дарэчы, захавалася. Але, па-першае, у той час шкло становіцца ўжо даволі даступным матэрыялам. Ужо існуюць прадпрыемствы, якія выпускаюць аконнае шкло, і гэта можна выкарыстоўваць. І ў дадзеным выпадку тое, што гэты матэрыял празрысты, як жа гэта працуе, як жа гэта выкарыстана? Справа ў тым, што сама выява нанесена такім чынам, што яна, зараз, калі мы глядзім на гэты абраз, то яна знаходзіцца як бы за шклом, яна знаходзіцца з адваротнага боку шкла. Яна напісана не вось тут на паверхні, на якую мы з вами непасрэдна глядзім, а атрымліваецца, перад намі гладкае шкло, і з адваротнага боку, які у нас ззаду, там непасрэдна, скажем так, змешчана выява, і там жа, акрамя непасрэдна фарбавага слою, а часцей выкарыстоўваліся непасрэдна спецыяльныя такія лакі. Клаліся добра на шкло. Выкарыстана яшчэ і фольга, якая падкладзена ззаду, і яна стварае эфект ззяння. Гэта мы з вами бачым вакол, скажем, галавы Багародзіцы. Такое трошки, скажем, ззянне. Лакі гэтыя таксама напаўпразрыстыя, яны не пастозныя, яны не крыючыя, і таму праз лакі, які даюць пэўнае адценне, таксама мы бачым, як свеціцца гэтая фольга. І гэты эфект ззяння і
выкарыстоўвалі майстры. У Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь знаходіцца дакладны адпаведнік гэтага абраза. Адзін у адзін, які ствараўся відавочна тым жа майстрам па той жа нават схеме, і хутчэй за ўсё быў нейкі абрыс, малюнак, з якога проста пераносілася выява, таму што вот сапраўды там усё супадае. І зразумела, ён жа выкананы ў тых жа колерах, ну вот і цалкам такім жа чынам. Таму мы з вамі два маем такія прыклады, якія сапраўды ўжо сведчаць, ну, прыклады менавіта аднолькавых абразоў. Аднолькавых абразоў, цалкам не толькі падобны сюжэты, не проста падобная іканаграфія, а цалкам вот яны супадаюць у абрысах. І гэта гаворыць уже пра тое, што вот працаваў, скажем, нейкі майстр, ну, даволі можа быць масава, можа быць, ну, просто мала што захавалася. Гэтыя абразы і у Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту, і ў Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь патрапілі адным і тым жа шляхам ад даследчыка, выбітнага даследчыка, мастацтвазнаўцы Яўгена Михайловича Сахуты, які даследуе народнае мастацтва, які шмат гадоў сам і неаднаразова бываў у экспедыцыях, і вот непасрэдна з экспедыцыі гэтыя помнікі і былі прывезены. Акрамя абразоў, якія для нас з'яўляюцца даволі звыклымі, бо там адлюстраваны Багародзіца. Гэта помнік, на які мы з вамі толькі што глядзелі з фондаў Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту, і два абразы з Нацыянальнага гістарычнага музея. Абразок Божай Маці на шкле напісаны таксама знаходіцца ў Гродзенскім музеі гісторыі і рэлігіі. Абраз на шкле з выявы Ісуса Хрыста знаходзіцца ў Вілейскім краязнаўчым музеі. Вось акрамя іх, вот у музеі, Беларускім дзяржаўным музеі народнай архітэктуры і побыту знаходіцца вось такі цікавы твор. Гэта не звыклы для нас, скажем, такі сюжэт, але па сутнасці гэта таксама можна разглядаць, і непасрэдна яно і ёсць творам рэлігійнага ўсё ж такі мастацтва, бо мы з вамі тут бачым Евангелі і чашу для прычасця. Такія вот сакральныя рэчы, святыні, і таму гэта таксама можна разглядаць непасрэдна як сакральны твор. У дадзеным выпадку не была абграна тут, вось, скажем, гэта аснова жывапісная, шкло, такім чынам, як яно было абыграна ў абразах, калі там вот эфект ззяння, фольга падкладалася. А тут проста гэта як аснова для роспісу. Па сутнасці, гэта сапраўды манера выканання гэтага твора нагадвае непасрэдна дэкаратыўны роспіс. І якраз гэта набывае развіццё ў сярэдзіне 20-га стагоддзя, і шматлікія маляваныя дываны, якія ў той час пісаліся, ствараліся, яны маюць падобную, дарэчы, кампазіцыю, атрымліваецца як вінок, напрыклад, з кветак, бліжэй да палёў, і прастора ўнутры гэтага вянка запаўнялася, скажем, іншымі выявамі. Гэта маглі быць казачныя сюжэты, гэта маглі быць выявы розных экзатычных звяроў. Но вось тут мы з вамі бачым вось такі цікавы прыклад, калі намалявана, напісана тут Евангелие і чаша для прычасця.